Генассамблея ААН патрабуе ад Масквы неадкладнага спынення вайны. Сілавікі ліквідавалі маштабны кол-цэнтр махляроў, а таксама пачатак паводкі ў нашай краіне. Пра гэтыя ды іншыя падзеі распавядзём у кароткім выданні навінаў на Белсаце. Вітаю! 107 краінаў свету выступілі за неадкладнае спыненне вайны ва ўкраіне. Генассамблея ААН прыняла рэзалюцыю да 4-й гадавіны расійскага ўварвання. Дакумент патрабуе ад Масквы поўнага вываду войскаў і аднаўлення тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны ў яе міжнародна прызнаных межах. Таксама рэзалюцыя настойвае на вяртанні ўсіх дэпартаваных грамадзянаў, у першую чаргу тысячаў украінскіх дзяцей. Дакумент падтрымалі 107 дзяржаваў, значна больш, чым у мінулым годзе. Супраць выказаліся 12 краінаў, сярод якіх традыцыйна Расія, Беларусь, Іран і КНДР. А вось Злучаныя Штаты гэтым разам устрымаліся. Прадстаўнікі Вашынгтону патлумачылі сваю пазіцыю тым, што некаторыя пункты рэзалюцыі могуць перашкодзіць цяперашнім дыпламатычным перамовам. Галасаванне прайшло на фоне крытычнай справаздачы ААН. Паводле афіцыйных звестак, 4-й год вайны стаўся самым крывавым для мірных жыхароў. Праз 4 гады пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расійскай Федэрацыі ва ўкраіну вайна па-ранейшаму застаецца плямаю на нашым калектыўным сумленні. Дзень за днём, год за годам мы назіраем каскадныя наступствы гэтага абуральнага парушэння міжнароднага права, у тым ліку статуту ААН. Уся адказнасць за суудзел Беларусі ў вайне супраць Украіны ляжыць на рэжыме Лукашэнкі, а украінцы раздзяляюць дзейную ўладу ў Менску і народ. Пра гэта ў 4-ю гадавіну пачатку вайны ў эфіры студыі Белсата павёў былы амбасадар Украіны ў Менску Ігар Кізім. Таксама дыпламат адказаў на пытанне, якую ролю будзе іграць кіраўнік рэжыму Александр Лукашенка на імаверных мірных перамовах аб заканчэнні вайны. Ролі відповідача буде саме сидіть Лукашенка, я сподіваюся, так буде. І буде перемовини йтися між, якщо Росія і Україна, якщо брати, бо в будь-якому випадку по-іншому не вийде. Тобто переговори будуть з боючими сторонами. В якому це буде форматі, мені ще важко сказати. Але якщо і буде Білорусь брати участь в цих переговорах, я думаю, насамперед буде йтися про відповідальність режиму Лукашенка за співучасть в агресії. Саме так буде ставити цього питання. Як найменей 403 беларусы зазналі крымінальны пераслед за салідарнасць з Украінаю. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» каля паловы з іх дагэтуль знаходзіцца за кратамі. Большая частка судовых выракаў звязаная з перадачай фота і відэа перамяшчэння расійскай вайсковай тэхнікі гэтак званым экстрэмісцкім фармаваннем. Станам на цяпер 183 чалавек асудзілі паводле справы Гаюна. 41 асобу пакаралі гіганцкімі тэрмінамі ад 10 до 24 гадоў за тэрарыстычную і дыверсійную дзейнасць. Яшчэ 47 чалавек трымаюць за кратамі за намер ваяваць у складзе ЗСУ. 48 асобаў абвінавацілі ў сувязі з украінскімі спецслужбамі. Каля 40 беларусаў трапілі пад крымінальны пераслед за ахвяраванне палку Каліноўскага і збройным сілам Украіны. Амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп выступіў з штогадовым дакладам аб стане рэчаў у краіне перад абедзвюма палатамі Кангрэсу ЗША. У амаль двухгадзіннай прамове ён заявіў пра беспрэцэдэнтныя поспехі сваёй адміністрацыі ва ўнутранай і замежнай палітыцы. Трамп раскрытыкаваў Верхоўны суд ЗША за скасаванне ягоных тарыфаў і чарговы раз намякнуў на магчымы сілавы сцэнар у дачыненні Ірану. За апошнія пару месяцаў падчас пратэстаў яны забілі прынамсі 32 тысячы пратэстоўцаў, 32 тысячы ў сваёй уласнай краіне. Яны расстралялі іх і павесілі. Мы перашкодзілі ім павесіць яшчэ больш, пагражаючы сур'ёзным гвалтам. Але гэта жудасныя людзі. Яны ўжо распрацавалі ракеты, што могуць пагражаць Еўропе і нашым базам за мяжою. І яны працуюць над стварэннем ракетаў, што неўзабаве дасягнуць Злучаных Штатаў Амерыкі. Я даю перавагу развязанню гэтай праблемы дыпламатычным шляхам, але адно несумненна, я ніколі не дазволю галоўнаму ў свеце спонсору тэрарызму, якім безумоўна ёсць Іран, валодаць ядравую зброяй. Гэтага нельга дапусціць. Вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Інвестыцыі ў нікуды. У Менску накрылі міжнародную сетку махлярскіх кол-цэнтраў. Злачынцы стварылі больш за 800 фэйкавых сайтаў, дзе абяцалі казачныя прыбыткі, пасля чаго спецыялісты пераконвалі іх пераводзіць грошы на фіктыўныя рахункі. Точно дату не забыл, примерно 3 года. Когда стали понимать, что деньги клиентам не возвращаются? Месяц 5-6.
Схема была адпрацаваная да дробязяў. Праз анкеты збіраліся звесткі карыстальнікаў, пасля чаго ў гульню ўступалі так званыя фінансавыя спецыялісты. Яны пераконвалі людзей пераводзіць грошы на фіктыўныя рахункі, імітуючы на экранах паспяховы трэйдынг. Каб выцягнуць з ахвяраў апошнія капейкі, махляры выкарыстоўвалі псіхалагічны ціск, вымушаючы ўносіць все новыя і новыя сумы. Паход да аўталаўкі скончыўся трагедыяй. У вёсцы Ракавічы Нясвіжскага раёну пад коламі мабільнай крамы загінуў 38-гадовы мужчына. Паводле інфармацыі ДАІ, кіроўца аўталаўкі на базе цяжкавіка «Хёндэ» рухаўся па вясковай дарозе заднім ходам і за гаварытным кунгам не пабачыў мужчыну. Ад атрыманых траўмаў мясцовы жыхар загінуў на месцы. Супраць кіроўцы завялі крымінальную справу за парушэнне правілаў дарожнага руху, што прывяло праз неасцярожнасць да смерці чалавека. Яшчэ адное значнае ДТЗ адбылося на трасе Р-23 непадалёк ад Слуцку. Там сутыкнуліся цяжкавік і маршрутка з пасажырамі. Маршрутны мікрааўтобус «Фольксваген» з 8 пасажырамі на борце спыніўся на светлафоры, калі ў яго ззаду праз невядомую пакуль прычыну ўрэзаўся цяжкавік «Мерседес». Пасля сутыкнення фура з'ехала ў кювет і перакулілася. Яе кіроўца, а таксама 23-гадовы пасажыр маршруткі, дастаўленыя ў шпіталь з траўмамі. Цудам удалося пазбегнуць трагедыі. У Маладзечні цягам дня ў адным доме абрынулася 2 бетонныя навесы над пад'ездамі. Спачатку падстрэшак над уваходам у першы пад'езд дому на вуліцы Маўчанскага абрынуўся літаральна за секунды да таго, як з яго меўся выйсці мужчына з дзіцём. Пасля здарэння на месца прыбылі камунальнікі, якія пачалі экстрана ўмацоўваць канструкцыі над іншымі пад'ездамі дому. Але праз гадзіну абрынуўся і навес над трэцім пад'ездам. У той момант з пад'езду планавала выходзіць маці з дзіцём, але затрымалася ўнутры, каб адказаць на тэлефанаванне. Са словаў камунальнікаў, прычынай абвалу сталася не колькасць снегу, а агульны стан састарэлых жалезабетонных канструкцыяў. Жыхары распавядаюць, што нахіл навесаў быў бачны простым вокам. Цяпер людзі ўсур'ёз асцерагаецца, што ў доме пачнуць падаць балконы. У Еўропу без чэргаў. З 1 сакавіка з горадні запускаюць адразу 3 новыя аўтобусныя рэйсы ў Варшаву і Беласток. Перавознікі выбралі маршрут праз пункт пропуску Бераставіца. Яны паведамляюць, што там аўтобусы пройдуць мяжу без шматгадзінных чэргаў. Рэйсы будуць штодзённымі. Квіткі да Варшавы каштуюць 130 рублёў, а да Беластоку можна будзе даехаць за 100. Лютаўская адліга абярнулася для жыхароў Беларусі першымі сур'ёзнымі падтапленнямі. Рэзкая плюсавая тэмпература і рэкорднае назапашванне снегу ствараюць крытычную сітуацыю. У сацыяльных сетках беларусы публікуюць кадры, дзе відаць, як вада ушчыльную падбіраецца да дамоў і ператварае падворкі ў азёры. На Берасцейшчыне фермеры ўжо вымушаныя літаральна ўручную ратаваць будучы ўраджай клубніцаў. У МНС заяўляюць, што сітуацыя пад кантролем. У Гомельскім раёне экстрана завяршаюць будаўніцтва ахоўных дамбаў, а для людзей падрыхтаваныя месцы для часовага адсялення. Прагнозы гідролагаў пакуль трывожныя. У найбліжэйшыя сотні чакаецца далейшы рост узроўню вады ў басейнах Нёмну, Вілі, Заходняга Бугу і Прыпяці. Адмыслоўцы раяць жыхарам прыбярэжных зонаў не марудзіць і загадзя паклапаціцца пра маёмасць, бо пік паводкі яшчэ наперадзе. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.